Хто ўзяў паставы драўлянымі, а пакінуў мураванымі? Чаму рэзідэнцыя Тызенгаўзаў пабудаваная не па правілах? Жадаеце даведацца пра гэта? А напрыканцы мы раскажам вам гісторыю вялікага кахання, якое разбіла Юзафу Бішэўскаму сэрца. Але дзякуючы яму, ён пакінуў нам цікавую архітэктурную спадчыну. Таму глядзіце відэа да канца і не забывайцеся на падпіску. Паехалі! Як сцвярджаюць гісторыкі, у другой палове 18 стагоддзя род Тызенгаўзаў атрымаў ва ўладанні жабрацкае драўлянае паселішча. Неверагодна, але пакінуў ён пасля сябе файны каменны горад. Антоній Тызенгаўз быў буйным магнатам, паплечнікам Станіслава Аўгуста Панятоўскага, наватарам ды рэфарматарам, які імкнуўся ўмацаваць прамысловасць на Беларусі. Яго намаганнямі была заснавана мануфактурная і фабрычная вытворчасць, якая не адмінула і паставы. Тут, у 1760-х гадах, на левым беразе ракі Мядзелка, быў збудаваны палац-рэзідэнцыя Тызенгаўзаў. Архітэктарам выступіў славуты італьянец Джузеппе Сака, адным з праектаў якога з'яўляецца пышны палац храптовічаў у Шчорсах. Рэзідэнцыя Тызенгаўзаў спраектавана ў архітэктуры класіцызму. Што сапраўды цікава, П-падобны будынак пачынаўся з бакавых флігеляў, і толькі потым архітэктар узвёў цэнтральную частку. А вось шасцікалонны порцік дабудавалі толькі ў 30-х гадах 19 стагоддзя. Непадалёк ад старога кірмаша, збудаванага ў барочным стылі, на пачатку 20-го стагоддзя быў узведзены касцёл святога Антонія Падуанскага. Гэта помнік архітэктуры неаготыкі, аднавежавая базіліка з пяціграннай апсідай і бакавымі сакрыстыямі. Вертыкальнай дамінантай з'яўляецца вежа-званіца з высокім гранёным шпілем на галоўным фасадзе. Па тым жа беразе ракі Мядзелка, недалёка ад касцёла, месціцца мураваная царква святога Мікалая канца 19 стагоддзя, збудаваная ў архітэктуры расійскай эклектыкі. А вы ўжо падпісаліся на наш канал? Цяпер мы выканаем сваё абяцанне і раскажам пра тое, пра што наўрад ці напішуць у Вікіпедыі. Калі вы наведаеце паставы, то мы раім пераадолець яшчэ 40 кіламетраў. Дзеля палаца Бішэўскіх у Лынтупах. Паводле легенды, Юзаф Бішэўскі, будучы ў Парыжы, закахаўся ў францужанку-акторку, якая згадзілася выйсці за маладога пана замуж, калі той пабудуе для яе палац. Юзаф, маючы прафесію архітэктара, стварыў такі сядзібна-паркавы ансамбль у стылі неарэнесансу, якога не было ў ваколіцах, ды запрасіў туды каханую. Акторка прыехала, ўсё агледзела і зняважліва сказала: «У майго бацьку стайні лепшыя». Так і застаўся Юзаф халасцяком. Цяпер палац знаходзіцца ў заняпадзе, але мы верым, што і туды вернецца росквіт. Калі вам спадабалася відэа, стаўце лайк і падпісвайцеся на наш канал, каб разам вандраваць па самых цудоўных і загадкавых мясцінах нашай краіны.